Гэта пара, аўтар Яўген Волошин, зноўку пра рызыку поўнамаштабнай вайны ў Беларусі. Маем чарговы трывожны званочак, зараз трэба сачыць за тэндэнцыяй. Калі яна спраўдзіцца, то поўнамаштабнай вайны нам проста не пазбегнуць. Па-другое, хачу пагутарыць пра Лукашэнку. Ён дэманструе радасць, упэўненасць у заўтрашнім дні. Насамрэч у яго праблемы. Пагутарылі з гісторыкам Яўгенам Красуліным, якія ўвогуле перспектывы ў Лукашэнкі, калі абапірацца на гістарычны досвед. Вось падобныя гісторыі з іншымі дыктатарамі. І трэцяя важная тэндэнцыя, пра якую хачу пагутарыць, праводзіцца спецаперацыя ФСБ праз агента ўплыву ў іншых краінах. Ну проста, каб беларусаў узненавідзелі ўсе суседзі, як і для чаго гэта робіцца. Датычна вайны, вы помніце мае сцэнары, перавыбары Пуціна, у Расіі пасля іх аб'яўляецца мабілізацыя, вайсковы кантынгент з'яўляецца на тэрыторыі Беларусі для нападу на Балтыю, альбо для паўторнага паходу на Кіеў, калі ва ўкраінцаў дрэнна пойдуць справы. І вось не паспеў я запісаць папярэдняе відэа, як у Расіі праходзіць калегія ў Мінабароны, Шайгу паведамляе пра стварэнне 2 дадатковых армій, 14 дывізій, 16 брыгад, і эксперты падлічылі, што для гэтага трэба мабілізаваць блізу 200 000 чалавек, от тая лічба, якую называў я. Ну таму спадарства ўсё, што нам застаецца, сочым. Калі, не дай Бог, гэты вайсковы кантынгент з'явіцца на тэрыторыі Беларусі, ну то гэта ўсё. То могуць быць рэалізаваныя самыя горшыя сцэнары. Па гэтым пытанні са мной пагадзіўся Яўген Красулін, аналітык, гісторык. Паслухайце, што ён кажа. Вось калі у Беларусі будзе заўважная канцэнтрацыя там сотня ці сотня плюс тысячаў войскаў расійскіх, тады, канешне, вось трэба будзе вельмі сур'ёзна на гэта глядзець і, уласна кажучы, ну, адпаведна там рыхтаваць адказы на гэты выклік. З іншага боку, краіны захаду, ну вось наколькі зноўку можна судзіць, па іхніх паводзінах ужо цяпер рыхтуюць гэтыя адказы. Так што тут вось пакуль мы не заўважым істотных вайсковых нарыхтовак у Беларусі, нельга казаць, што будзе нейкае ўварванне наземнае ў гэтым кірунку. Так, ну вось у першую чаргу Сувалскі калідор, які дазваляе адрэзаць адразу краіны Балты ад асноўнай Еўропы і там ужо рабіць свае, скажем, тактычныя аперацыі. Іншая пагроза гэта, канешне, ядравая зброя. Вось тут таксама, ну недарэмна мы чулі амаль увесь 22 год гэтыя пагрозы, што вось зараз мы ў Беларусь прыцягнем, удар нанесем. Гэта былі менавіта пагрозы, бо сэнсу вайсковага няма цягнуць гэтую зброю ў Беларусь, тым больш, што яна быццам бы ўжо ёсць у Калінінградскай вобласці, гэта надта бліжэй. Ну, каб па Беларусі в адказ прыляцела, а не па Крымлю. Ёсць такое меркаванне, вось Юрый Фельштінскі, ён актыўна прасоўвае гэтую ідэю. Выключаць нельга, но не думаю зноўку, што на захадзе настолькі палітыкі не разумеюць сітуацыі, што будуць думаць, што гэта клятыя беларусы там падаставалі са сваіх лядоўняў ядравыя ракеты і пульнулі імі па Еўропе. Усе будуць цудоўна разумець, хто стаіць за гэтым ударам. І гэта будуць зусім не беларусы. Прыляцець можа, но прыляціць не ядравай зброяй, а прыляціць звычайнай зброяй, высокадакладнай па устаноўках, адкуль гэтыя удары наносяцца ці могуць наносіць. Но я зноўку кажу аптымістычны варыянт, бо нікому не хочацца ўяўляць вось гэтыя атамныя грыбы па-над Менскам і іншымі месцамі Беларусі. На жаль, сітуацыя такая, што гэта не выключана. Мяне папракаюць у каментарах, што я хачу, каб у Беларусі была вайна. Ну, слухайце, вы звар'яцелі ці што? Ну, проста такія сцэнары дыктуе сама сітуацыя, якая адбываецца ў Беларусі і вакол Беларусі. І Пуцін хоча, каб у Беларусі была вайна, каб у Беларусі ўсё палыхала. Ці вы думаеце, што яны будуць пра Беларусь дбаць?
Поўная версія гутаркі з Яўгенам Красуліным у апісанні да гэтага відэа, там шмат цікавага. Таксама, калі вам сімпатычны беларусацэнтрычны контент канала Пара, калі ласка, вы можете дапамагчы ў распаўсюдзе гэтых відэа. Мне, ведаеце, не вельмі прыемна пра гэта гаварыць. Лайк, каму гэта бяспечна, падпіска, каму бяспечна, каментары, дарэчы, мы гэтыя каментары чытаем, адказваем. Карэктуем свае падыходы, бо заўжды ёсць рызыка, калі вяшчаеш за мяжы, што можаш паблытаць берагі. Нібыта гледачы кажуць, што ацэнкі аб'ектыўныя з іхнага пункту гледжання. Калі вы дапаможаце, калі вы зробіце вот гэтыя маніпуляцыі, там поўны прагляд відэа, так працуюць алгарытмы, гэта дапаможа шырыцца нашаму контенту. Вось так працуюць тэхналогіі. Што тычыцца Лукашэнкі, ну, то дэманструе радасць, ужо вот трэмар у яго знік. Рыхтуе ўсебеларускі народны сход, так званы, кажа пра нейкі новы этап у гісторыі Беларусі. І ну, для чаго это робіцца? У мяне браў каментар тэлеканал Белсат літаральна ўчора. Ну, это вот праца на беларускае грамадства, што вот нейкая будучыня нас чакае, нейкія важныя падзеі. Для расейцаў таксама паказаць, тут мы транзіт рыхтуем, все нормально, абяцалі, все это выконваем. Ну і трэцяе, вось зблытаць карты там на розныя сцэнары, розныя варыянты, штосьці не так з палатай прадстаўнікоў, вось галоўны ўсебеларускі народны сход. Падкашае гэты УНС, так это палата прадстаўнікоў. І тыя падкачаюць, так это ж прэзідэнт Лукашенко і гэтак далей. Это просто такая мышыная вазня на сітуацыю ў Беларусі. У значнай ступені паўплывае знешні фактар. Ну, Лукашенко праяўляе радасць і ўпэўненасць. І вось я пагутарыў з гісторыкам Яўгенам Красуліным, кажа, што не, у Лукашэнкі праблемы. І абапіраючыся на гісторыі іншых дыктатараў, Красулін паразважаў, што можа стаць з Лукашенко. Ну, я гісторык магу казаць, што, на жаль, у дыктатараў найбольшая імавернасць гэта памерці ва ўласным ложку. Куды меншы адсотак гіне ў выніку там рэвалюцыі, ці ў турме, ці ад пакарання смяротнага, як той жа Чаўшэску. Ось, так што гэта будзе не унікальны выпадак. Іншая справа, што я вось не заўважыў вялікага такога імпэту і бадзёрасці у таварыша прыгаданага. Наадварот, памятаю, асабліва вось у канцы мінулага году, там трэмарчык такі назіраецца, і ўвогуле праблемы са здароўем. Но зноўку, калі гэтыя праблемы са здароўем праявяцца у такім ну, ракавым, скажем так, пляне, дык таксама памрэ ў сваім ложыку і папоўніць статыстыку тых дыктатараў, якія памёрлі ў сваім уласным ложыку. Но пры гэтым я б не выключаў, канечне, і іншых варыянтаў развіцця сітуацыі ягонага лёсу. Бо зноўку, калі Расія церпіць паразу ў Украіне і спыняе сваю падтрымку беларускага рэжыму, тут, ну, я думаю, самая вялікая небяспека будзе сыходзіць з атачэння дыктатара. Яны пажадаюць і заслужыць, скажем так, некаторую палёгку ў будучыні, ды зноўку, каб не ўсплылі потым нейкія дэталькі пра іхні ўдзел і іхнюю актыўнасць у разнастайных не надта добрых справах. Чаўшэску ж грохнулі, уласна кажучы, каб канцы ў воду схаваць, хутчэй за ўсё. Гэта ягоныя вось учорашнія, нават сённяшнія паплечнікі, літаральна, якія раптам апынуліся наверсе ўлады, яны вось так хуценька, гэта суд, які парушаў нормы усе насамрэч, бо ў Чаўшэску па меншай меры было 10 сотняў на апеляцыю. Но яго тут жа расстралялі, правёўшы ў выкананне прысуд. Ось, і вось тут, я думаю, будзе якраз, каб схаваць свае подзвігі, не даць выказацца, ну і зноўку паказаць, што ну вось мы ж такія хорошыя, мы выратавалі краіну ад дыктатара. Но зноўку тут можна чакаць іншы варыянт, і той цудоўны момант, калі адбудзецца суд, і будзе разбіральніцтва, і мы даведаемся ўсё пра гэты рэжым, спадзяюся. Вось, і прадстаўнікі гэтага рэжыму панесуць справядлівыя пакаранні.
Ну і яшчэ одна важная тэндэнцыя. ФСБ праводзіць спецаперацыю па дыскрэдытацыі Беларусі і беларусаў. Ну проста каб нас ненавідзелі ўсе суседзі. Ну і на жаль, многія на гэта вядуцца. Ведаеце пра сітуацыю ў Літве, што там проста шырацца антыбеларускія настроі, працуюць правакатары, шукаюць за 50 еўра тых, хто будзе маляваць правакацыйныя графіці. Так учора на ўездзе ў Вільню намалявалі бел-чырвона-белы сцяг, падпісалі «Вільня наша». Ну а звычайныя людзі, самі разумееце, як на это все рэагуюць, не разабраўшыся. Для чаго гэта робіцца? Для чаго ФСБшнікі рупяцца ў гэтым плане? Все вельмі проста. Аптымальная будучыня для Літвы, для Беларусі, для Украіны, вось паглядзіце, гэта балта-чарнаморская ініцыятыва. Да, яшчэ от Латвія, Эстонія, у партнёрстве з палякамі. Гэта увогуле абарончы пояс усёй Еўропы. І самае важнае на дадзены момант месца гэта якраз такі Беларусь, таму што Беларусь у сферы ўплываў Расіі. І калі атрымаецца Беларусь вырваць са сферы ўплыву Расіі, тады магчымая вось рэалізацыя балта-чарнаморскай ініцыятывы, ці яшчэ называюць інтэрмарыум. Это вялікія перспектывы, у тым ліку для Беларусі, таму што все, немагчымы будзе наступ з нашай тэрыторыі на Балтыю, на Польшу сухапутны наступ, на Украіну, а гэта все, гэта будуць саюзнікі, стратэгічныя партнёры. Пры гэтым Беларусь павінна быць дэмакратычная, прававая, незалежная, ну з вельмі сур'ёзнымі перспектывамі краіна, але моцна мілітарызаваная, з вельмі моцным войскам. І вось ужо прэвентыўна расейцы, разумеючы, што могуць быць праблемы па выніку вайны ва ўкраіне, яны працуюць на тое, каб нас усе ненавідзелі і каб эта ідэя інтэрмарыума не была рэалізаваная. І праблема, на жаль, не толькі з Літвой, а яшчэ і з Украінай. Адкуль ногі растуць? Магчыма, вы чулі пра тэндэнцыю, што раптоўна, нелагічна, палякі абрэзалі фінансаванне СМІ, якія працуюць па беларускім накірунку. Ну як бы вайна, наадварот, трэба інвестыцыі туды рабіць, а яны абразаюць. І пачалі разбірацца, у чым справа. І на гэты конт выпусціў артыкул дасведчаны польскі дыпламат Вітальд Юраш, які працаваў у тым ліку ў пачатку 2010-х на тэрыторыі Беларусі, абазнаны, ведае Украіну, ведае Злучаныя Штаты Амерыкі, мае сувязі выдатныя, там, зразумела, з польскімі дыпламатамі. Яму патлумачылі, ён напісаў артыкул, што на польскі ўрад, на новы, націснулі амерыканцы, змяншайце фінансаванне беларускім арганізацыям, а на амерыканцаў пра гэта папрасілі з Украіны адміністрацыя Зеленскага. Ну і ўзнікае пытанне, а каму гэта выгадна ўвогуле? Каму гэта можа быць выгадна, каб не фінансаваць там прабеларускія арганізацыі? Украине, Польше это может быть выгодно. Это выгодно расейцам, это выгодно ФСБ для того, каб вось аслабіць беларускія дэмсілы. Іншых варыянтаў няма. Вы ведаеце, я паразважаю вслых, увогуле у тым ліку пра Украіну, там праблема іхная это не толькі, што далёкабойныя зброі не далі, там самалёты і гэтак далей. Мне здаецца, што Зеленскі, калі прыходзіў да ўлады, ён вырашыў Расію перахітрыць, і для таго, каб пазбегнуць вайсковай катастрофы, ён прыцягнуў сваю каманду досыць такіх стромных людзей, выхадцаў з партыі рэгіёнаў прарасейскай. Кіраўнік адміністрацыі Зеленскага Ермак, это ж вядомая інфармацыя, это чалавек, які у 3 скліканнях Верхоўнай Рады быў дарадцам дэпутата з партыі рэгіёнаў. Намеснік кіраўніка адміністрацыі Зеленскага, Татараў, падчас разгона Майдана, калі расстрэльвалі Небесную сотню, быў намеснікам кіраўніка следчага ўправлення Міністэрства ўнутраных справаў Украіны Януковіча, і з рук Януковіча атрымліваў званне заслужаны юрыст Украіны. Да? Што ў галаве ў гэтых людзей, наколькі яны украінска-цэнтрычныя? Можа быць, там штосьці змянілася? Не факт. І вось Вітальд Юраш піша, значыцца, што Ермак, які прасіў там Вашынгтон
абрэзаць фінансаванне беларускім арганізацыям, ці якія працуюць па беларускім кірунку. У яго прамы кантакт з Іванам Церцелем, шэфам КДБ Беларусі. Ці Янек Тертель, як яго ў Польшы называюць, ён жа этнічны паляк. Вось такая сітуацыя. Ну і на каго яны працуюць, на ажыццяўленне якіх ідэй, а потым ва ўкраіне здзіўляюцца. Помніце гісторыя з вагнераўцамі ў Беларусі перад выбарамі 2020 года? Групу вагнераўцаў затрымалі. Это была спецаперацыя Украіны, каб яны з Беларусі вылецелі ў Турцыю, спыніць самалёт, пасадзіць ва ўкраіне, затрымаць. Нехта з вышэйшых эшалонаў украінскіх уладаў злівае гэту дэталі аперацыі ў Крэмль, і эта аперацыя зрываецца. Хто б гэта мог быць з такімі людзьмі ў палітычных элітах? Ну, это просто развагі ўслых, я ж не маю ніякіх доказаў, это ж з логікі просто вынікае. Альбо нядаўняя інфармацыя ад Зеленскага, што вось, на жаль, расейцы былі праінфармаваныя датычна планаў па контрнаступу Украіны ў 23 годзе. І вот былі ў дэталях падрыхтаваныя, нехта зліў інфармацыю. Хто б гэта мог быць? Калі ў элітах палітычных, так, у гэтых цэнтрах прыняцця рашэнняў людзі з такім бэкграундам. То бок Залужнага яны зліваюць, рэальна аўтарытэтнага, кампетэнтнага, украінацэнтрычнага чалавека. Маўляў, ну, контрнаступ не пайшоў, выбачай. Ну, канешне, недалёка бойных ракет, ні самалётаў. Можа, і там ФСБ папрацавала, каб это все не прыйшло. Вінаваты, все, давай. Далей, каб не ствараць нам канкурэнцыю. А людзі, пра якіх дзіўныя рэчы пішуць, всякая пілёшка, дзерабан, там, бюджэтных сродкаў, карупцыя, кумаўство, ну, все, ніякіх праблем не датыкальная, таму што вайна. І я думаю, што для Украіны это праблема, і калі не вырашыць эту праблему, я не ведаю, чым это можа скончыцца. Дык вот, прамая сувязь прасочваецца з мэтамі ФСБ Расійскай Федэрацыі. І украінцам добра трэба пра гэта падумаць, іначай в перспектыве могуць быць і наступныя контрнаступы могуць не атрымацца. Для чаго ФСБ Расіі гэта робіць? Я яшчэ раз паўтаруся. Каб усіх сабак спусціць на беларусаў у выніку, калі зусім дрэнна пойдуць справы ва ўкраіне, а там можа быць пералом на ўкраінскі бок. Іначай, разумееце, калі яны поспех расейцы ва ўкраіне атрымаюць, это паслабленне заходняй цывілізацыі, паслабленне пазіцый ЗША, это ўжо цудоўна разумеюць і будуць прадпрымаць меры. Ну і калі это здарыцца, всіх сабак можна на беларусаў спусціць. Беларусы вінаватыя. Змясціць акцэнт. Другое, што, ну, ва ўкраіне, у палітычных элітах хапае людзей, якія думаюць не столькі, як бы вот у плане каштоўнасцяў, колькі ў катэгорыях бізнеса. І гэта не сакрэт, што калі яшчэ справы трошкі ва ўкраіне шлі лепш, там ужо былі развагі, можаце паглядзець на відэа, спасылачка ў апісанні да гэтага відэа, што тут і БелАЗ можна, ў прынцыпе, пад кантроль украінцам аддаць. І МТЗ, і нафтаперапрацоўчыя заводы. Ну, чаму бы то Беларусь на калені не паставіць, раз ужо наступ быў з беларускай тэрыторыі, суагрэсар, каб яны з гэтых каленяў не маглі падняцца, да? Раздзербаніць, адным словам. Ну, самае важнае, это, канешне, каб не была рэалізавана ідэя інтэрмарыума. І бачыце, на жаль, вот этой пракрэмлёўскай агентуры паўсюль шмат, ну, ці знаходзяць дурняў, да якіх падбіраюцца вось шавіністаў, каб распаліць вот это вот антыбеларускія настроі. Нам трэба быць асцярожнымі з гэтым. Таму што нават пры самых лепшых сцэнарах Украіна, дай Бог, перамагае. Ва ўкраіне аж хапае палітыка украінацэнтрычных. Людзі, якія ваююць, увогуле да іх няма пытання, это героі, это нашы браты, это наш в будучым, дай Бог, стратэгічны партнёр, які літувісы, нам это неабходна, мы братамі павінны быць, найлепшымі это павінны быць адносіны. А все, што гэтаму супярэчыць, это работа ФСБ Расійскай Федэрацыі. І калі эта спецаперацыя супраць беларусаў атрымаецца паспяховай, і нават усё складзецца найлепшым чынам, ну, трэба быць гатовымі таксама дзейнічаць з пазіцыі сілы і бараніць сябе, таму што нават скінуўшы Лукашэнку, ну, нас могуць проста раздзербаніць. Так, мы можам атрымаць сур'ёзных праблем, і ўжо сёння трэба пра гэта думаць.
Не подумайте, конечно, что я тут намекаю, что все-таки может лепш з Россией. Россия – это ворог, это забойцы, это люди, за яких у Беларусі може вспихнути війна.